Шаноўныя гледачы, сёння ў Клімавіцкім раёне на базе нашай бальніцы праходзіла паказальнае вучэнне па ліквідацыі агмення халеры. Гэтая хвароба лічыцца асабліва небяспечнай. У свеце штогод хварэе больш за 100 тысяч чалавек. І з улікам шырокіх сувязей нашай краіны, выезду нашых грамадзянаў за межы Беларусі, не выключана мажлівасць завоза гэтай інфекцыі і ў наш раён. Таму сёння у нас сабраліся прадстаўнікі Касцюковіцкага, Краснапольскага, Хоцімскага, Чэрыкаўскага, Крычаўскага, Мсціслаўскага раёна у складзе лекараў-інфекцыяністаў і лекараў-эпідэміолагаў з удзелам начальніка, загадчыка аддзелам эпідэміялогіі абласнога цэнтра гігіены і эпідэміялогіі спадара Амеляновича. І мы практычна адпрацоўвалі навыкі па выяўленню, транспарціроўцы хворага ў нашу бальніцу і арганізацыі яго абследавання і лекавання. Пры гэтым мы практыкаваліся ў разгортванні шпіталёвай базы на выпадак завозу ў наш раён асабліва небяспечнай інфекцыі, у прыватнасці халеры. Дэманстравалі напрацоўкі нашы дакументальныя, а самае галоўнае, прадэманстравалі нашу рэальную гатовасць для лакалізацыі выяўленага хворага і недапушчэння распаўсюду гэтай небяспечнай хваробы. Калегі і спецыялісты абласныя выказалі нам свае заўвагі. Гэтыя крытычныя заўвагі мы будзем улічваць у сваёй далейшай працы, каб нашы жыхары маглі быць упэўненыя, што ў выпадку небяспечнай сітуацыі па асабліва небяспечных інфекцыях нашы медработнікі справяцца і не дапусцяць распаўсюду хваробы на іншай тэрыторыі.